прывітанне, дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами будзем пісаць дыктант «Дзе льецца Нёман». Размешчаны ён у зборніку на старонцы 51. Калі ласка, слухаем уважліва дыктант. Дзе льецца Нёман. Вёска Мікалаеўшчына на Стаўбцоўшчыне добра вядома ў нашай краіне. Яе ваколіцы гэта прыгожыя куткі Панямоння, чароўныя маляўнічыя мясціны. Яны з высокім майстэрствам і любоўю апеты ў многіх творах Якуба Коласа. Тут будучы паэт адчуў веліч і прыгажосць прыроды, навучыўся разумець яе мову. Кажуць, што для таго, каб зразумець душу народа, трэба пачуць яго песні. А каб зразумець творчасць паэта, неабходна хоць на кароткі час затрымацца на яго радзіме. З Мікалаеўшчынай звязаны многія важныя падзеі ў жыцці народнага песняра. У вёсцы да пачатку Першай сусветнай вайны пэўны час жыў і напісаў шэраг твораў Якуб Колас. Тут адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Таму было вырашана стварыць філіял літаратурнага музея Якуба Коласа. У філіяле музея сабраны пісьмы Якуба Коласа да землякоў, фотаздымкі, цікавыя дакументы, рэдкія выданні твораў, карта коласаўскіх мясцін. Усе матэрыялы расказваюць пра жыццёвы і творчы шлях паэта. Пішам назву дыктанта «Дзе льецца Нёман». Дзе льецца Нёман. Першы сказ чырвонага радочка. Вёска Мікалаеўшчына на Стаўбцоўшчыне добра вядома ў нашай краіне. Чырвоны радочак. Вёска Мікалаеўшчына на Стаўбцоўшчыне. На Стаўбцоўшчыне добра вядома ў нашай краіне. Вёска Мікалаеўшчына на Стаўбцоўшчыне добра вядома ў нашай краіне. Яе ваколіцы гэта прыгожыя куткі Панямоння, чароўныя і маляўнічыя мясціны. Яе ваколіцы гэта прыгожыя куткі Панямоння. Чароўныя і маляўнічыя мясціны. Правяраем сказ. Яе ваколіцы гэта прыгожыя куткі Панямоння, чароўныя і маляўнічыя мясціны. Яны з высокім майстэрствам і любоўю апеты ў многіх творах Якуба Коласа. Яны з высокім майстэрствам
Яны з високим майстерством і любов'ю опеты у многих творах Якуба Коласа. Яны з високим майстерством і любов'ю опеты у многих творах Якуба Коласа. Тут, будучи паэт, адчуў веліч і прыгажосць прыроды, навучыўся разумець яе мову. Тут, будучи паэт, адчуў веліч і прыгажосць прыроды. Навучыўся разумець яе мову. Навучыўся разумець яе мову. Тут, будучи паэт, адчуў веліч і прыгажосць прыроды, навучыўся разумець яе мову. Чырвоны радочак. Кажуць, што для таго, каб зразумець душу народа, трэба пачуць яго песні. Чырвоны радочак. Кажуць, што для таго, каб зразумець душу народа, трэба пачуць яго песні. Трэба пачуць яго песні. Правяраем сказ. Кажуць, што для таго, каб зразумець душу народа, трэба пачуць яго песні. А каб зразумець творчасць паэта, неабходна хоць на кароткі час затрымацца на яго радзіме. А каб зразумець, творчасць паэта, неабходна хоць на кароткі час затрымацца на яго радзіме. А каб зразумець творчасць паэта, неабходна хоць на кароткі час затрымацца на яго радзіме. Новы сказ. З Мікалаеўшчынай звязаны многія важныя падзеі ў жыцці народнага песняра. З Мікалаеўшчынай звязаны многія важныя падзеі у жыцці народнага песняра. З Мікалаеўшчынай звязаны многія важныя падзеі ў жыцці народнага песняра.
У вёсцы да пачатку Першай сусветнай вайны пэўны час жыў і пісаў шэраг твораў Якуб Колас. У вёсцы да пачатку Першай сусветнай вайны пэўны час жыў і напісаў шэраг твораў Якуб Колас. У вёсцы да пачатку Першай сусветнай вайны пэўны час жыў і напісаў шэраг твораў Якуб Колас. Тут адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Тут адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Правераем сказ. Тут адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Таму было вырашана стварыць філіял літаратурнага музея Якуба Коласа. Таму было вырашана стварыць філіял літаратурнага музея Якуба Коласа. Таму было вырашана стварыць філіял літаратурнага музея Якуба Коласа. У філіяле музея сабраны пісьмы Якуба Коласа да землякоў, фотаздымкі, цікавыя дакументы, рэдкія выданні твораў, карта коласаўскіх мясцін. У філіяле музея сабраны пісьмы Якуба Коласа. Пісьмы Якуба Коласа да землякоў. Фотаздымкі, цікавыя дакументы, рэдкія выданні твораў. Карта коласаўскіх мясцін.
У філіяле музея сабраны пісьмы Якуба Коласа да землякоў, фотаздымкі, цікавыя дакументы, рэдкія выданні твораў, карта коласаўскіх мясцін. Усе матэрыялы расказваюць пра жыццёвы і творчы шлях паэта. Усе матэрыялы расказваюць пра жыццёвы і творчы шлях паэта. Усе матэрыялы расказваюць пра жыццёвы і творчы шлях паэта. Правераем увесь дыктант. Дзе льецца Нёман? Вёска Мікалаеўшчына на Сапцоўшчыне добра вядома ў нашай краіне. Яе ваколіцы – гэта прыгожыя куткі Панямоння, чароўныя і маляўнічыя мясціны. Яны з высокім майстэрствам і любоўю апеты ў многіх творах Якуба Коласа. Тут будучы паэт адчуў веліч і прыгажосць прыроды, навучыўся разумець яе мову. Кажуць, што для таго, каб зразумець душу народа, трэба пачуць яго песні. А каб зразумець творчасць паэта, неабходна хоць на кароткі час затрымацца на яго радзіме. З Мікалаеўшчыны звязаны многія важныя падзеі ў жыцці народнага песняра. У вёсцы да пачатку Першай сусветнай вайны пэўны час жыў і напісаў шэраг твораў Якуб Колас. Тут адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Таму было вырашана стварыць філіял літаратурнага музея Якуба Коласа. У філіяле музея сабраны пісьмы Якуба Коласа да землякоў, фотаздымкі, цікавыя дакументы, рэдкія выданні твораў, карта коласаўскіх мясцін. Усе матэрыялы расказваюць пра жыццёвы і творчы шлях паэта.